Гэта пара сцэнары развіцця падзей у Беларусі, а любому цвярозаму на розум аналітыку відавочна, што у Беларусі будуць перамены, толькі калі і як. Літаральна учора выйшла інтэрв'ю з Арне Віедла. Гэта эстонскі дэмакратычны палітык, аналітык, які цудоўна ведае палітыку амерыканскую, расейскую ў тонкасцях, украінскую і зразумела, што беларускую. І ягоныя сцэнары развіцця падзей вельмі адрозніваюцца ад тых, пра якія кажу я. Давайте прабяжымся па самым асноўным, каб бачыць карцінку ў максімальна шырокім дыяпазоне. Каб адразу гэтае відэа было глядзець цікавей, што будзе з Лукашэнкам паводле версіі Арне Віедла. Ну, Лукашэнку будзе капут. Сёлета ўвосень Арне Віедла тое самае казаў пра Шайгу, што яго прыбяруць з пасады міністра абароны, адсунуць. Так яно і здарылася, а сёння Віедла тое самае кажа пра Лукашенко. Паслухайце самі. Дело в том, что Александр Ягорич тоже уйти. И с этим идет подготовка, чтобы он бы ушел. Остался год до выборов, и понятно, что ведутся определенные действия, чтобы он не сделал каких-то ошибочных действий. И по всем разговорам видно, что его путь в Россию. Идет разговор о Камчатке, еще каких-то там северных областях, куда он должен идти, уже перейти там работать, понимаешь, и жить. Кім Арне? Ён же ж, кіраўнік Беларусі. Якая Камчатка? Кім ён там можа працаваць? Ну, вот это, а также вы могли бы где-то говорить, Янукович, как вы помните, Владимир Владимирович украл Януковича и тащили его в Россию, и до сих пор он там живет. Конечно, плохо живет, ничего хорошего нету. Сына убили, да, там Байкале, там утонул, неожиданно. А так, и живет. А вы что думаете, что Александр Ягорич, так сказать, представитель маленького государства, что-то как более важный человек, чем Янукович, что ли? Конечно, нет. И просто вы видите эти бесконечные кадры, как Путин заставляет его встречаться с губернатором Камчатки и обсуждать там какие-то вопросы. Это же, вы же понимаете, если я президент суверенного государства, но я не встречаюсь с губернатором. Вы сказали про Януковича. Но Януковича ж погнали. Ну, революція ж там пройшла. Демократія прийшла сякая-такая з нюансами, але демократія. А хто ж Лукашенку погонить? Лукашенко, вот именно, у него никакой защиты нет. У демократии есть определенная защита, в том числе даже такого президента, как Лукашенко. Но он просто кукла. Сегодня он есть, завтра нету. Просто Путин прикажет, его там тащит, так сказать, Россию. Украине это было намного сложнее делать. Там была Рада работала, определенный демократический механизм работы. Не было диктатуры Януковича. А Путин уже четко хотел взять Крым. Мы з вами размаўлялі восенню, значыцца пра тое, што вот Лукашенко будуць прыбіраць, заменяць на Румаса, імаверна. Ну, ўжо так немало часу прайшло, штосьці яго все не прыбіраюць. І з Пуціним такія вот сябры, я ўжо, значыцца, чамаданы пакаваў, машину рамантаваў, каб па дарозе не зламалася, Арне Віедла паабяцаў і не прыбралі. Что вы на это скажете? Но мы говорили здесь, что и Шойгу будут убирать. Ну что, не убирали, что ли? Нет, на днях, можно сказать. Вот видите, люди хотят, вот чтобы было завтра. Но завтра ничего не будет. Сколько и какое количество времени потерял Путин для того, чтобы дискредитировать Шойгу, прежде чем он его убрал. Но мы-то знали, что по всем знакам там было видно, что вот Путин хочет убирать Шойгу. Просто у него такая манера, конечно, поведения, он никогда не спешит в таких вопросах. И кампания дискредитации идет полным ходом. Но вы же понимаете, что это точь-точь то, что делается с Лукашенко.
Бесконечная дискредитация, конечно, идет его. Но зачем, если это твой главный союзник, и на которого ты надеешься? Конечно, значит, не надеется он на Лукашенко. И, конечно же, причина очень простая. Лукашенко просто очень больной старый человек. И понятно, что он уже как бы свой век отжил, так сказать. И нужно как бы новый человек для Москвы, который имел бы просто перспективу. Как бы. Но вот это и есть это как бы вещь. Лукашенку ваше слово не спадабаецца. Лукашенко нам тут у студыю муху запусціў, якая ўзбудзілася пад вашае словы. Добра, Арне, ну калі ўсё так, калі могуць Лукашенку прыбраць? Якім чынам вы маглі бы тут выказаць Нет, думкі, аналіз? ну, здесь вы же понимаете, что приближаются президентские выборы. Вы видите, как по поводу этого дела нервничает Лукашенко. То он кандидирует, то он не кандидирует, то он что-то там острое там, каким-то российским журналистам по поводу этого говорит. Но, значит, нервничает человек, потому что как бы ясно, что от него хотят, чтобы он ушел бы и пришел бы новый человек. А ён не хоча. Но трудно сказать, что у него там в голове. Другое дело, что ну, понятно, что Лукашенко, конечно, имеет определенные ресурсы. Он крутит американцами, как вы знаете, там все эти его деятели, там, конечно, крутят поляками, там, литовцами, понимаешь. Все это понятно, он так тоже работает, конечно. Но я как бы уверен, что это как бы абсолютно пустое. Он, конечно, уйдет, и уйдет как бы... Ну, я не сказал, что с ним-то что-то случится, но в Беларуси он не останется. Ну, сыходзячы з вашай аналітыкі, Лукашенко можа прыбраць толькі Расія. Выходзіць, што дэмакратыя ў Беларусі немагчымая абсалютна, так? І все, і мне прыйдзецца празябаць у гэтым еўрапейскім пекле, і я вярнуцца ў беларускі рай не змагу? Не, это я не говорил, конечно, потому что будет новый лидер, и, но обычно, когда придет новый лидер, есть такие пиар-технологии, что все-таки надо как бы не только там просто потому, что он любит там белорусов, и поэтому он приглашает всех назад, а надо улучшить свой имидж перед Западом, перед партнерами и так далее и тому подобное. Поэтому в первоначальном этапе, конечно, все эти действия будут сделаны, вы там можете ехать там в свою Белоруссию назад. Другое дело, что мы должны быть как бы реалистами. Конечно, Москва выдвигает такого кандидата, который будет иметь поддержку, который будет иметь электоральную поддержку. К сожалению, Тихановская не имеет электоральную поддержку. И понятно, что выдвигают такого кандидата, который пройдет. И он не будет президентом, и будет вполне легитимным президентом. И вот есть такая ситуация. Другое дело, что вот если будет окно, люди могут возвращаться и действовать в Беларуси, и давайте действуйте там. Другое дело, что я как бы рассматриваю эту ситуацию и в этом плане, что сколько там осталось этого Путина. И после Путина новый российский президент не будет действовать таким образом, как действует сейчас Путин. Это может быть уверенно, потому что Путин это как бы вредитель. Он, конечно, такой вред нанес Российской Федерации, мамой говорит. Поэтому новый президент должен изменить эту политику, прекратить вредить Российской Федерации. И это и есть в том числе возможности для Беларуси. Ну, вось быў такі працяглы кавалак. Я спадзяюся, вам было глядзець яго цікава. Дарэчы, дзякую вялікі за тое, што праглядаеце відэа пары, за тое, што каментуеце, што глыбіня праглядаў такая сур'ёзная, што ёсць падпіскі. Гэта нам вельмі дапамагае цягацца з карпарацыямі і шырыць беларускамоўны контент. Я не мог не спытацца ў Арны Ветлы пра самае важнае, пра вайну, таму што абсалютна лагічны сцэнар, што расейцы перакінуць вайсковы кантынгент у Беларусі для нападу на Балтыю. Але Арна Ветла не верыць у гэты сцэнар, вось як ён гэта аргументуе. Но что касается нынешней ситуации, то вот именно эта военная разведка, эта информация есть. Ничего нет и не может быть. Путин все истратил. Путин полный капут в этом плане. Ничего у него нет. Никого. Он не может напасть на никого.
Он занимается пиаром. Сейчас у него очень большой пиар-акция. Якобы он наступает на Харьков и получил там 200 там чем-то квадратных километров. Это очень важная пиар-акция в связи с тем, что у него был визит в Пекин. Он должен был великому хозяину показывать, как он успешно там решает военные задачи. Конечно, как бы специалисты военного дела прекрасно знают, что в военном смысле это операция Харькова как бы ничего не стоит, он как бы не важен. А все эти разговоры о войнах это несерьезно. Это такой жесткий пиар, и мы знаем почему, потому что как бы вы сами видите, какая огромная дипломатическая активность. Си Цзиньпинь только был в Европе, встречался с Макроном и Урсулой фон дер Лейен, ходил-то по Орбанам и Фица, и кроме того, конечно, видите, Путин поехал в Пекин. Это шаги были известны, связаны с этим швейцарским форматом переговоров вокруг Украины. И Путин просто, понятно, попытается сейчас все-таки улучшить свои позиции, показывать, что у него все хорошо, в Украине все плохо, как бы, и давайте, так сказать, уступите мне побольше. Как бы, вот это вся игра. И значит, вся эта угроза, там всякие там адрес там Прибалтики и так далее, это вот именно эти угрозы для улучшения своей позиции. Что вот если вы не уступаете, то вот я еще там что-то могу. Но, видите, к сожалению, так сказать, для Путина все известно. Макрон, конечно, смеется над ним, потому что вот его такая грубый блеф, который Путин использует, как бы, но она вызывает смех, конечно, но вообще не серьезно. На вас тут могут на Нарву напасть, на Таллин пойти, а вы смеетесь. Но вы человек досвеченный. Да, мы смеемся, потому что, ну, видите, еще раз говорю, вся информация известна, но вы знаете, что сейчас западные союзники уже провели несколько крупных учений здесь, Эстонии, вот сейчас только эти месяцы. Как бы, но как бы в этом плане нельзя говорить, что нету какой-то готовности или все есть в Эстонии, если кто-то там сунется, как бы, но получает по носу. Но мы-то знаем, что как бы там ничего нету так сказать, за границей, там, с российской стороны, там ничего нет. Сапраўды Расіі патрэбна палепшыць перамоўныя пазіцыі, все ідзе да вялікай здзелкі, цалкам сабе імаверна. Але нападам на Харкаў, так, вось гэтай спробай гэтага навалу, ну як яны палепшаць свае перамоўныя пазіцыі? Тут наадварот вялікая праблема, нічога яны там узяць не могуць і не змогуць. Другі момант, што праваліўся ядравы шантаж Расіі, вот это рашучыя паводзіны Макрона з войскамі НАТО ва ўкраіне. Па сутнасці все, не працуе іхны ядравы шантаж, і наадварот это все пагражае. Крэмль будзе ісці на адчайныя крокі, на адчайныя. Першы такі адчайны крок – гэта напад на Балтыю з беларускай тэрыторыі. Тым больш, што яны маюць і войскі, і тэхніку, і все на свеце, каб туды пайсці, і рэп, і дроны. І якраз такі вось паспрабаваць адрэзаць Балтыю, як бы вось гэта будзе ўзмацненнем перамоўных пазіцый перад вялікай здзелкай. Тады можна будзе з пазіцыі моцна перамаўляцца з захадам. Тут я магу, вот это, такая вось можа быць логіка ў Крамлі. А другое, я бы не выключаў все-таки ядравай пагрозы, то, што яны будуць ужываць тактычную ядравую зброю. Хутчэй за ўсё адказ будзе канвенцыйнай ядравай зброі, таму што прынамсі на еўрапейскім кантыненце на захадзе тактычнай ядравай зброі няма. Праблема палягае ў тым, што і вайсковы сцэнар напад на Балтыю, это з беларускай тэрыторыі, это удар па Беларусі і вайна на нашай тэрыторыі. Ну, я думаю, што не будуць прынамсі там магутнай зброі біць па гарадах, там бамбіць і гэтак далей, не будзе гэтых там 100-тысячных ахвяраў, я спадзяюся. Але ж уявіце і такі варыянт, што ўжо калі дойдзе да падобнага, Лукашенко ж манеўр на захад зробіць, скажа, это не я, мяне прымусілі, мяне заставілі. І расейцы тут будуць беларусаў, чыніць генацыд беларусаў. Вось якая можа быць небяспека. Но любы тактычны ядравы удар – это удар па тэрыторыі Беларусі, таму што вот гэтыя важныя базы ў Вілейцы і Ганцавічах,
ну, яны у нас на тэрыторыі, на жаль, знаходзяцца, ну і всю інфраструктуру. Ну, карацей, Беларусь таксама падставяць, ад нас запусцяць, па нас прыляціць удар. Карацей, я лічу, што наступны год для Беларусі будзе вельмі небяспечны, і трэба трымаць нос паветры, ну, як мінімум рыхтавацца да таго, што будзе масавая мабілізацыя, межы пазакрываюць, эканоміка можа абрынуцца. Это то, да чаго трэба рыхтавацца. І гэта стане наступствам, што расейцы будуць паляпшаць свае перамоўныя пазіцыі. Но я пагаджуся з той думкай, што справа ідзе да вялікай здзелкі, хоць нас і будуць чакаць канкрэтна Беларусь вельмі небяспечныя часы. Окей, ну, так ці інакш эта сітуацыя вся ўстаканіцца і з Лукашэнкам, і з рэжымам, і гэтак далей. Но мне робіцца моташна ад словаў, ад аналітыкі, што нешта тут будзе спрыяць, вырашаць Москва. Ну, канешне, такое можа быць. І я вам скажу, што всякія там сілавікі ў Беларусі вельмі на гэты варыянт спадзяюцца. Так ці інакш все разруліцца, і мы будзем па-за зонай небяспекі. А што рабіць з КДБ? Так, са здраднікамі беларускага народа. А што рабіць з мусам, з гэтымі ўнутранымі войскамі, так, якія супрацоўнічаюць з вагнераўцамі, са сіламі спецыяльных аперацый што рабіць, якія з расійскімі братушкамі там пляскалі ў далоні, калі тыя нападалі на Украіну і самі туды заходзілі для дапаможных функцый. А што рабіць з гэтымі пракурорамі, следчымі, з гэтымі неасталіністамі і неафашыстамі лукашэнкаўскага рэжыма? Просто так? Мір і згода? Ну вот Арне Віедла выказаўся, што як будзе выглядаць люстрацыя ў Беларусі. Честно говоря, вот такие государства, ну, вы видели этот переход из Советского Союза, так сказать, суверенное государство после 91 года. Но где там иллюстрация? Там не было никакой иллюстрации. Даже Эстония казалась очень демократическим государством. Яшчэ як? Мы не можем говорить серьезно, что была какая-то иллюстрация. Было принято закон, что вот если ты там агент КГБ, ты должен пойти и делать заявление полиции безопасности, что вот такое дело было. А если ты не заявил об этом, это там твое имя могло появиться там в государственном вестнике. Вот такая вот иллюстрация. Там, если ты вот как бы был в службе спецслужб Советского Союза, ты как бы ты не можешь там кандидировать на какие-то посты. А если ты хочешь кандидировать, как бы, ты должен дать бумагу, что я не работал как бы на это орган. Вот такая крайне мягкая как бы мера, казалось бы, государство только освободился от оккупации. Тем не менее, но что мы тут говорим о таких советских монстрах, как Российская Федерация и Беларусь? Конечно, но какая там иллюстрация? Никакой иллюстрации не будет, конечно, а жизнь будет продолжаться. Конечно. Ну, варыянт такой мяккай ілюстрацыі там пад відам згоды ў грамадстве. Вы ведаеце, ну, можа такое быць. Многія палітыкі з дымсілаў, но я не ведаю. Роза Турарбекова будзе за. Іван Краўцоў нядаўна на рацыі, на дэбатах, напэўна, таксама будзе за. Яўген Красулін, гісторык, папулярны чалавек як бы на нашых старонках, кажа, што беларусы там шарыкамі перамогуць там і кветкамі наступны раз, і таксама будуць наратывы, мір, там еднасць у грамадстве, дэмаграфічная праблема, давайце дружыць. Абсалютна все это можа быць, канешне. А ўвогуле вот это нават медыі, так, якія падтрымліваюць наратывы рускага міра, это розныя там зеркала і там і гэтак далей, таксама будуць за. І сексоты, такія прафесіяналы сексоты са спецслужбаў, яны таксама будуць за, канешне, тапіць за гэтую ідэю, так, каб іх саміх не выкрылі. Но, спадарства, ёсць дзве вялікія рызыкі, што адбудзецца пры такой мяккай ілюстрацыі. Это тое, што сённяшнія лукашэнкаўцы, яны павылазяць у бізнес. Мы ведаем это на прыкладах той жа Польшы, так, пачатак 90-х. Памянялася ўлада, потым тыя ж камунякі да ўлады прыйшлі, павлазілі в эліты, правялі прыватызацыю, все пад сябе, былыя камунякі. І так жа лукашэнкаўцы, значыцца, бізнес пад сябе, медыі пад сябе, все кругом, і это нашу краіну затармозіць гадоў на 40. Мне ўвогуле агідна слухаць наратывы пасля таго, што здарылася, калі все ў нас пазабіралі, калі нашых землякоў забіваюць, калі далі напасці на суверэнную Украіну. Яны павінныя за это панесці пакаранне. А што тут гаварыць пра нейкія мяккія варыянты ілюстрацыі? Таму
Лукашэнкаўцы паўсюль папралазяць, значыцца, все захопяць. І краіна затармозіць яшчэ на 40 год. Другое, калі з імі пад корань не разабрацца, з кожным прозвішчам, ВТХ-мапах, сілах спецыяльных аперацый, луковскіх, КДБ, Міністэрства ўнутраных справаў, следчыя, пракуроры, суддзі, хто займаўся канкрэтна рэпрэсіямі, звесткі гэтыя атрымаць будзе магчыма, выкараніць як з'яву. Любымі спосабамі. Максімум пазабіраць вайсковыя пенсіі, маёмасць незаконна атрыманую і пазбавіць, пра пенсію я ўжо сказаў, пазбавіць нейкіх перспектыў, ну, максімум там работа паштальёна і у Расею ВЭК, калі так падабалася Расеі і падабаецца. Такое маё меркаванне, да, яно не мяккае, канешне, ну, это неабходна будзе зрабіць. І нашы яны скучкуюцца ў банды, і будзе як на Балканах, калі крымінал павязаны з уладамі, значыцца, трапляюць там, бандыты займаюць пасады ледзьве не прэм'ер-міністра, журналісты расследуюць карупцыю, потым журналістаў забіваюць. Прабачце, нікога не можам знайсці. Направа-налева такія выпадкі. Вы хочаце гэта ў Беларусі? Краіна з патэнцыялам першай краіны света. Нам патрэбная нацыянальная дзяржава. Нам трэба выштурхоўваць наратывы рускага міра, навязаныя нам акупантамі. Нам патрэбныя, канешне, все дэмакратычныя механізмы. Дэмакратыя – это святое, дэмакратычныя прынцыпы. Але моцны сілавы блок, які будзе падпарадкоўвацца законам, моцнае войска з-за геаграфічнага становішча. Ну і все магчымасці самыя інавацыйныя для развіцця бізнеса, тэхналогій, все наймацнейшыя бакі беларусаў павінныя выкарыстоўвацца. Ну і, канешне, ну, не захочаце нацыянальнай дзяржавы, што ты тут зробіш, так? Но это все, это будзе памылка, это пацягне за сабой тармажэнне на дзесяткі гадоў для Беларусі. І перад тым, як Беларусь стане першай краінай свету, трэба яшчэ будзе пражыць 3 паходы Майсея па пустэльні. Такое маё меркаванне. Чакаю вашых меркаванняў у каментарах. Да сустрэчы.